Як зрабіць песню за 5 хвілін і зарабіць на ёй мільёны? Як беларускія праўладныя прадусеры разводзяць людзей на грошы? Сёння мы з вами акунемся ў чароўны мір штучнага інтэлекта. Паглядзім на клона Каржа ад Ябацік, паспрабуем зрабіць з 3 чарапах міжнародны стадыённы хіт, напішам новую песню для Саладухі і паспрабуем рэанімаваць дохлых беларускіх прадусераў. Карацей, давайте весяліцца, пакуль яшчэ машыны не знішчылі чалавецтва і не ўсталявалі свой жалезны парадак. Спачатку вось вам песня. Цікавая, праўда? Гісторыя яе стварэння яшчэ больш цікавая. Справа ў тым, што амерыканская даследчыца Холі Херндам і яе муж выгадавалі ўласнае дзіця, памянуўшы Спон. Дзіця няпростае, бо гэта быў штучны інтэлект. Вучылі яго на спевах унікальных артыстаў. Працэс адбываўся вось так. Справа вось у чым. Даследчыкі праводзілі серыю незвычайных сесій. Херндам і яе муж Мэтт Драйхёрст пісалі музыку для ансамбля галасоў, записывалі выкананне, а пасля кармілі атрыманымі аўдыёфайламі нейрасетку і давалі ёй працягнуць пачутае, згенераваць уласныя гукі на аснове пачатковых вакалаў. Потым творчы працэс ішоў у зваротным кірунку. Згенераваныя фрагменты укарняліся назад у жывое выкананне хора. Атрыманая музыка гучала адначасова традыцыйна і футурыстычна. Быццам народны хор спявае ў пячоры, а аднекуль зверху мелодыю падхоплівае нябачны камп'ютар. Для Херндам было прынцыпова важна, што Спон — это не проста нейкі аўтаматычны генератар мелодый, а паўнавартасны ўдзельнік ансамбля, які вучыўся разам з людзьмі. Яна свядома абмежавала навучанне нейрасеткі галасамі канкрэтных людзей, замест таго, каб карміць яе гігабайтамі чужой папулярнай музыкі. Існуе тэндэнцыя ў AI-праектах сцерці чалавека, схаваць усю ручную працу, але мы хацелі прызнаць унёсак людзей, галасы якіх вучылі AI, замест таго, каб ствараць нейкі гладкі іншасветны прадукт. Но вось такі эксперымент. Тут важна не толькі звярнуць увагу на музыку, але і на філасофскі аспект. Што нас чакае ў будучыні? Як будуць размяркоўвацца роялці за музыку? І як увогуле адрозніць жывога чалавека ад машыны? Зрабіць гэта ўсё складаней. Вось вам прыклады. Жывы Фрэдзі Меркьюры. Згенераваны Майкл Джексон. Ды каго толькі не знойдзеш у цёмных завулках інтэрнэта. Але тут усё зразумела. Наўрад ці нехта прапусціў навіны пра іх смерць. А калі і прапусціў, то напэўна ж і не варта чалавека ратаваць. Ён уже і так безнадзейны. Але што рабіць жывымі артыстамі? Думаеце, няма ніякай праблемы? Ёсць, яшчэ якая. І перш за ўсё, давайте звернем увагу на ваш любімы стрымінгавы сервіс Spotify. Я яго проста цярпець не магу. І нават цікава будзе пачытаць у каментах, чаму вы ім карыстаецеся. А справа вось у чым. Яшчэ прыкладна 10 год таму высветлілася, што Spotify спекулюе роялці. Якім чынам? Купляе за вельмі нізкую фіксу песні неіснуючых артыстаў у прадусерскіх цэнтрах і дадае іх у папулярныя плейлісты. Што тут такога? А вось што. Такім чынам размываюцца аўтарскія выплаты рэальным артыстам. А Spotify можа зарабляць на такіх фейках сотні мільёнаў даляраў. Got a beat up truck and a bad reputation. Mouth full of cuss words, zero hesitation. Double wide leaning like it's had too much. Сітуацыя яшчэ больш ускладнілася пасля з'яўлення штучнага інтэлекта. Тысячы фейкавых артыстаў без соцсетак, рэальных профіляў маюць мільёны праслухоўванняў на Spotify і прэтэндуюць на магутныя роялці. Stay locked in. Time keeps closing in. Clock on the wall, don't slow down now. Так можа паўсюль так? Не. Большасць папулярных сервісаў ад Ютуба да Дізера маркіруюць кантэнт, створаны штучным інтэлектам, каб не ўводзіць слухача ў зман. Натуральна, і на аўтарскія выплаты такія фейкі прэтэндаваць не могуць. Spotify жа сцвярджае, што не хоча быць паліцэйскім. Цікавае вашае меркаванне. Для вас рэальна важна ведаць, хто вытворца музыкі, чалавек ці машына? І ці часта вы слухаеце музыку, якую стварыў штучны інтэлект?
А што, калі я вам скажу, што ў Беларусі ёсць свой ябацькаўскі Spotify, неіснуючыя артысты, скандалы, згенераваны мільён каржа. Абавязкова дачакайцеся, раскажу пра гэты фенаменальны бізнес. А пакуль паслухайце песню. Як вам спадабалася? Это праект «Сецівір» беларускага блогера IT-барады, цалкам створаны штучным інтэлектам. Ці здагадаліся вы? І ці слухалі б такое? На самой справе тут шмат такога контенту, нават я засвяціўся з нейкім хлопцам, але гэта ўжо іншая гісторыя. Гвалты свінні, а чарнухі – гэта наша рэчаіснасць. Добра свету Філіпенка распавёў пра нашу існасць. На самой справе беларусы часам цікава эксперыментуюць са штучным інтэлектам. Я ўжо нават неяк паказваў вам праект Маша і песню «Вол», у якой акурат паўдзельнічала Аішка. Мне дык вельмі спадабаўся вынік. А яшчэ эксперыментавала са штучным інтэлектам акторка і спявачка Паліна Дабравольская. Ей выходзіў альбом «Кома» пра штучны інтэлект, які даследуе экзістэнцыйныя пытанні праз адкрытыя дадзеныя пра сваіх стваральнікаў. The system suggests the system is bleeding. Heal me. Is it hard to be with the body and mind with the guard up? You get stuck in the thought of being one and only one. Нават Наві Бэнд ступілі на гэтую сцежку і зрабілі от такі танцавальны трек на купалінку. Дарэчы, удзельнік Наві Бэнд Саша Табольскі нядаўна рабіў цэлы выпуск пра штучны інтэлект у музыцы. Вельмі цікава. Я вам пакіну спасылачку ў апісанні відэа, абавязкова пасля паглядзіце. Карацей, сучасныя тэхналогіі дазваляюць зрабіць столькі ўсяго цікавага і незвычайнага, што трэба толькі ўключыць фантазію. Ну хочаце, я зараз ператвару «Тры чарапахі» ў міжнародны стадыённы хіт. Калі ласка. Ну як вам, пазналі песню? Мне падаецца, яна і ў арыгінале прэтэндуе на стадыённы маштаб. А тут дык увогуле гучыць як бісайд Бруса Спрынсціна на стадыёне ў Філадельфіі. Ладно. Беларусы штучны інтэлект не надурыць, ажно пакуль не навучыцца правільным націскам і дзеканню-сцеканнем. Гэта вам яшчэ адна нагода добра вывучыць беларускую мову. Тэст на штучны інтэлект працуе проста як адзінечак. Добрый дзень, паважаныя аматары хакея! Але зараз пра іншае. Справа ў тым, што чуткі пра існаванне штучнага інтэлекту дайшлі і ў самыя высокія кабінеты. А адтуль адразу на беларускую эстраду. Ну вы ж уяўляеце, што з гэтага магло атрымацца? Ну дык вось, атрымалася яшчэ горш. Піянеркай у сферы высокіх тэхналогій стала прымадонна беларускай эстрады Алёна Ланская. Я ўжо распавядаў вам пра гэтую гісторыю, але такое не грэх і паўтарыць. Аднойчы Алёне зрабілі нейкія майстры геніяльны кліп, сапраўды унікальны ў пэўнай ступені. Спачатку я хачу, каб вы зацанілі апісанне гэтага кліпа і проста асэнсавалі яго маштабы. Мы з гонарам прадстаўляем вам першую відэаработу ў Беларусі, створаную з дапамогай перадавой нейрасеткавай тэхналогіі. Гэта унікальнае спалучэнне мастацтва і інавацый, якое прыўносіць новыя магчымасці ў музычную і відэаіндустрыю. Каманда таленавітых мастакоў і інжынераў аб'яднала свае намаганні, каб стварыць візуальную маляўнічую сімфонію. Відэа апускае гледачоў ва ўнікальны свет, дзе нейрасетка стварае магію, ствараючы захапляльныя сцэны і візуальныя эфекты, якія раней былі немагчымымі. Ну а вось вам і кавалачак шэдэўра, над якім працавалі таленавітыя мастакі і інжынеры.
На якія канкрэтна грошы развялі Алену Ланскую, не паведамляецца. Але спявачка апошнім часам уварвалася з абедзвюх ног у трэц, і там учыніла сапраўдны фурор. Магчыма, гэта акурат наступствы псіхадэлічнага досведу падчас працы над гэтым візуальным шэдэўрам. На самой справе Алена адкрыла дзверы ў пекла і адтуль паперла сапраўднае мастацтва. Пачну я ж далёк. Магчыма, вы недзе чулі пра беларускую блогерку Анжэлішу, сяброўку Улькі-Пулькі, Дзім-Дзімыча і Кабякова. Калі не чулі, то вось вам кароткая справаздача. Анжэліша – майстрыца дэгенератыўнага кантэнту, створанага з адзінай мэтай – пераўтвараць мозг спажыўца ў духмяны свеженькі бурачок. Калі вы думаеце, што гэта мастацкае перабольшванне, то вось вам доказ. Анжэліша каталася вось з гэтым скарбам у Крым, спявала песні пра балалайку, нават атрымала бульбянога боўдзелу, аж на пакуль аднойчы не нарабілася бяда. Аднойчы Анжэліша паскардзілася ў соцсетках, што больш не працуе са сваім лейблам, і ўся яе творчасць знікла з музычных пляцовак. Так, у яе быў лейбл, і была творчасць. Кампанія, за якой працавала Анжэліша, не спынілася і проста нагенеравала новыя песні дзяўчынкі. Самае страшнае вось што, ніхто і не заўважыў. І вось так плаўненька мы пераходзім да таго самага лейбла, сапраўднага беларускага Spotify, які генеруе артыстаў, вядзе геніяльны бізнес і нават стварыў свайго ўласнага каржа. Верыце? Ну давайте, тады з самага пачатку. Гэта лейбл Flagman Music. Калі не дужа паглыбляцца ў дэталі, а вы яўна гэтага не захочаце, то гэта кампанія, якую стварылі два беларуса з крыміналкамі за махляства ў рэзюмэ. З імі працавала шмат цікавых людзей. Ад Дзім-Дзімыча да Ганны Сергеевны Лукашэнкі. Лейбл аказвае паслугі па прамоцыі і прасоўванні трэкаў, а пра эфектыўнасць працы вам лепш за ўсё скажуць лічбы. Вось такая статыстыка на канале, які набліжаецца да свайго першага мільёна падпісчыкаў. Дзім-Дзімыч тут на самой справе сапраўдная зорачка. Калі вы не ў курсе, гэта такі беларускі блогер з друкаватай усмешкай і маніякальнай мімікай. Вось он, напрыклад, запрашае сваіх шматлікіх падпісчыкаў на канцэрт ва ўзду. Друзья, всем привет! Я Дим Димыч, хочу пригласить вас на мой концерт в городе Узда. Проходить он будет в Уздзинском доме культуры 25 февраля в 18:30. Як бачыце, жыццё не шкадуе дзіцячага блогера. А тут ён жа спявае свой неўміручы хіт «Roblox Boy». На самой справе Flagman Music вельмі шчыльненька заняўся нішай штучнай вытворчасці. Тут можна знайсці вельмі шмат цікавага. Вось вам, напрыклад, запрашэнне на блогер-паці ў палац спорту. Йоу, Минск! Йоу, Минск! 21 марта, пройдет мощное мероприятие во Дворце спорта. А вось зусім новы артыст лейбла, які толькі-толькі выдаў свой першы трек «Дагорит закат». Цікава, каго з папулярных артыстаў нагадвае вам Руф. Дагорит закат. Я буду ждать, пока туда горит закат. Самая вялікая інтрыга, ці існуе Руф на самой справе, і ці ведае Макс Корж пра яго існаванне. Я уверен, так точно. Каждый тут верит в свою мечту, каждый загадывал что-то. Але Руф не адзіны міфічны артыст лейбла Flagman Music. Вось вам яшчэ адзін таямнічы праект з вельмі трапнай назвай «Никому не нужен». Рвется сталь и кружится гранит. Этот мир под ногами дрожит. И я иду, и мне не свернуть. Я бью напролом сквозь бури и гром. Пусть рушится все, что стоит на пути. Калі паглядзець статыстыку прагляду і праслухоўванняў гэтай спробы трапіць у міфічную мэтавую аўдыторыю, то можна заўважыць рэальна магутную запатрабаванасць артыста. Але і гэта яшчэ не ўсё. Лейбл знайшоў нішу, якую даўно ўжо распрацоўвае Spotify. Цяпер пільнуе лёгкую здабычу. На сайце кампаніі можна знайсці цэлы каталог згенераванай штучным інтэлектам музыкі, якую прадаюць за нішто сабе грошы. Вось зацаніце трэк. Я не ебу шлюх и не дружу с барыгой. Я люблю рэп и деньги очень сильно. Усяго за 3,5 тысячы беларускіх рублёў вы можаце яго купіць і выкарыстоўваць у якіх заўгодна мэтах. Хочаце, бульбу пад яго саджайце, хочаце, шпакоў з чарэшні пужайце. Но я падумаў, што бізнес-ідэя настолькі геніяльная, што і самому варта паспрабаваць. Спачатку зрабіў сабе вокладку для сапраўднага рэп-альбома, тады згенераваў тэкст, ну і нарэшце запіліў трэк.
Я захожу, еврооп не был, Гуччи на Милане. Стопка синих купюр, распирая мне карманы. Мой свэг, это сталь, мой стиль, это лед. Барисовский вайб, реактивный самолет. Гроши любят тишиню, але я люблю их звон. Я поднялся снизу, теперь я тут закон. Мой кэш, як березина, глибока і широка. Бачиш, гэты бляск, гэта дрыпанье Марокко. Припил, дабл тайм, гроши на базу, сучки на фазу. Я забираю все и причем усё адразу. Калі хочацца чаго-небудзь больш драйвовага, то вось вам рок-кампазіцыя ад міністра сепультуры. Ну и что-нибудь солоденькое для шалёных радыёратацый. Мой Барысаў, город нашага кахання, дзе спраўджваюцца усе самыя палкія жаданні. Ну а што робяць сапраўдныя бізнесмены-пачаткоўцы? Правільна, дэмпінгуюць. Таму гатовы прадаць гэтую песню за 2000 беларускіх рублёў. Можам разлічыцца і валютай па курсе Нацбанка. Ну а калі вас не вельмі задавальняе чарнуха на вокладцы, магу прапанаваць кота Мардука. Што праўда, кантэнт атрымаецца адпаведны. Я нават ведаю, каму такі кантэнт можа спатрэбіцца, таму зайду адразу з канкрэтнымі прапановамі. Алёначка, ведаю, што ты яшчэ не згубіла свае амбіцыі прымадонны, таму гатовы прапанаваць табе сапраўдную хіцяру. Хочаш і кліп пад яе інавацыйны зробім? Я нават зніжку зраблю, бо і самому цікава папрацаваць над такім амбітным праектам. Давай паглядзім, што атрымаецца. Антонович, самый час для ремейков культовой классики. Пропоную хит «Здравствуй, чужая милая» 30 лет спустя. По сюжете дочка уже выросла, але не разлюбила, коли ее целуют в очи. Волосы, до речи, можем вернуть на место. Будет пригожа. А теперь все на капли прощается, грусть светла, как вишневый рассвет. Только память в окно постучится мне через 30 потерянных лет. Ну и давайте забацаем что-небудзь псіхаделічнае для гаркай беларускай эстрады сясцёр Груздзевых. Прапаную новы імідж і хіт, які будзе запатрабаваным на кожным урачыстым мерапрыемстве з удзелам дарагіх гасцей з усходу. Дарагія, калі вас зацікавіла моя прапанова, абавязкова пішыце на гэты мэйл. Дашлю дэмкі разам з прэйс-курантам. Магу па факсе, мне не складана. Ну а вы, сябры, раскажыце, калі ласка, ці гатовыя слухаць музыку, якую згенераваў штучны інтэлект. І ці заўсёды можаце адрозніць яе ад сапраўднай. Будзе цікава. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце мой канал праз сервіс Buy Me Coffee. А я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. До сустрэчы ў міністэрстве!